Тэму ментальнага здароўя на постсавецкай прасторы часта не закранаюць. Яшчэ з савецкіх часоў яе звыкліся абмінаць усімі магчымымі спосабамі, таму што тагачасная ідэалогія будавалася на прынцыпах аптымізму. Любыя праблемы псіхалагічнага характару лічыліся няважнымі, нязручнымі для ўлады, таму доступ да тэрапіі быў абмежаваны для большасці выпадкаў. Гэта тэндэнцыя, суадносна, захавалася да цяперашніх часоў, дзе старое пакаленне ўсё яшчэ думае, што само пройдзе, што трэба адпачыць і ўсё вырашыцца само сабою. Але ў большасці выпадкаў гэта далёка ад праўды. А зараз на сувязі шляхціц Завальня, а менавіта Арцём Наркевіч. І сёння хочу распавесці пра чарговы шэдэўр інды-гульняў, які вы хутчэй за ўсё альбо прапусцілі, альбо зусім пра яго не чулі. Прыемнага агляду. Самота, сум, бязвыхаднасць, трывога. Кожны чалавек хоць аднойчы сутыкаўся з гэтымі пачуццямі. Мінаваў час, яны паступова адступалі і жыццё наладжвалася. Але для некаторых людзей, нягледзячы на тое, колькі прыйшло часу, гэты стан заставаўся з імі назаўжды. Адзін з такіх людзей — Саймон Гендрыксон, звычайны 19-гадовы хлопец, які не асабліва славіўся папулярнасцю ў школе. Гульня пачынаецца з яго маналога. I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit, bitter and angry all the time just eats away at you. Ужо адсюль можна зразумець, што пратаганіст мае праблемы з ментальным здароўем, выкліканую ў першую чаргу недахопам кантактаў з іншымі людзьмі. Пра бацьку героя інфармацыі гульні няма, але ўлічваючы, які націск ставіцца потым на яго маці, можна здагадацца, што на выхаванне сына ўплыву ён асабліва не меў. І, на маю думку, гэта грала ключавую ролю ў далейшым развіцці Саймона як асобы. Не было чалавека, з якім можна было памеркаваць свае праблемы, хваляванне, страхі. Гэта і было адной з прычынаў такіх паводзінаў да эскапізму. У пачатку гульні паказана, як герой ідзе на чарговы шпацыр па начному Стакгольму, адна з форм яго эскапізму. Па дарозе ён сустракае ляжачага чалавека, які просіць аб дапамозе. Саймон нахіляецца да яго, каб спытаць, што адбылося. Але праз некалькі імгненняў у яго бок выязджае машына і збівае пратаганіста. Наступныя кадры — аперацыйны стол, лекары і надпіс «Прачынайся». Пасля сцэны сімвалізуючай спаміны, герой аказваецца на вузкіх вуліцах Стакгольма. Вакол нікога няма, людзі быццам зніклі. Адразу ў руках героя аказваецца нож. Нагадвае тым самым, што на вуліцах усё ж такі можа быць небяспечна. Першая лакацыя добра задае атмасферу гульні, аднак нічым акрамя гэтага не адзначаецца. Гэта даволі чаканна, улічваючы той факт, што гульня была зроблена маленькай інды-студыяй, і гэта адна з першых зробленых лакацый увогуле. Як фінал, першая сустрэча з ворагам. Далей, пасля нядоўгай прагулянцы па затопленых калідорах, мы трапляем у наступны важны пункт гульні — апартаменты. І, шчыра кажучы, менавіта гэта лакацыя спыніла маё праходжанне ўпершыню. Галоўная прычына — велічэзная колькасць скрымераў. Кожны закутак прыходзілася праходзіць з асцярожнасцю і увагай, каб не ляснуцца з крэсла чарговага нечаканага крыку. Зараз, прайшоўшы гульню, я разумею важнасць гэтага элементу гульнявога вопыту. Аднак у той момант, сидзячы адным увечары, было цяжка. Нягледзячы на тое, што менавіта тут, на мой погляд, распрацоўшчыкі трошкі перабралі, гэта лакацыя мела ключавую ролю стварэння атмасферы трывогі, бязвыхаднасці і страху. Далей распавядаць без спойлераў будзе цяжка, таму з боку сюжэта гэта ўсё. Магу толькі сказаць, што ў канцы главы апартаментаў пачынаецца завязка сюжэту, і гуляць з гэтага моманту становіцца значна цікавей і, у нейкім сэнсе, прыемней. Гульня не задумвалася як прыемны экспірыенс, што можна заўважыць, прынамсі пры запуску. Нягледзячы на гэта, гэта ўсё ж такі экспірыенс, які прыносіць эмоцыі, прымушае гульца паглыбіцца і адчуць перажыванні героя. Пасля першай, альбо першых дзвюх лакацыяў, гульня перастае адчувацца нуднай, аднак і пазітыўным гэтае пачуцці не назавеш. Яна начасова зацікаўлівае і пужае. І гэта менавіта тое, што мне ў ёй спадабалася. Усё праходжанне я апісаў як пэўныя эмацыйныя арэлі з перыядамі напружання і адпачынку, якія падкрэсліваюцца немаверна атмасферным і пасуючым саундтрэкам.
І, дарэчы, музыка ў Cryofear была адной з прычынаў майго знаёмства з ёй. Шмат песняў я дадаў яшчэ да майго праходжання гульні і, як аматар дэпрэсіўнай музыкі, слухаў на працягу даволі доўгага часу. Сустрэўшы іх у гульні, я абсалютна не расчараваўся. Яны ідеальна клаліся і падыходзілі да таго, што адбывалася на экране. Вар'яцкія трэкі ў так званых перыядах кашмару і сумныя халодныя мелодыі ў перыяды спаду добра падкрэсліваюць усе тыя эмоцыі, што хацеў перадаць аўтар. Тут нават нічога дадаваць ці прыбіраць не трэба. Калі размаўляць пра іншыя мінусы гульні, акрамя даволі слабага пачатку, першы з іх нас сустракае яшчэ пры запуску. Гульня далёка не новая, таму на 11 Windows з 2К маніторам трэба будзе трошачкі пакапацца на ладах сумясцімасці. Часамі пасля доўгіх сесіяў гульня можа альбо павесці сабе дзіўна, гэтага я асабіста не сустракаў, альбо вылецець. Таксама як мінімум адзін раз бліжэй да канцу гульні, пасля даволі цяжкай секцыі з паркурам, я захраснуў паміж дрэвамі без магчымасці далейшага руху. Прыйшлося загружаць апошні сейф і праходзіць паркур зноўку. Яшчэ адзін даволі непрыемны момант — механіка крос-джампа, якая прысутнічае ў гульні з-за таго, што па факце гульня спачатку завіралася мадом на першы Half-Life, і таму была зроблена на Gold-Source. У адным з ключавых момантаў гульні трэба будзе прайсці праз акно якраз такім чынам, але з-за прысутнасці мапы каля яго, пасля кожнага няўдалага скоку ты гладзенька адлятаеш уніз, а стаміна-то траціцца. Далей раней узгаданая секцыя з паркурам, які базуецца на гэтай механіцы, а ў гэты раз ён яшчэ додаткова абмежаваны па часе. Дыпу мне тады трошачкі згарэла, аднак усё ж такі пасля некалькіх спробаў можна пранаравіцца. Яшчэ хочацца дадаць сюды загадку са статуямі ў парку, якую, на жаль, рашыць без дапамогі інтэрнэту не атрымалася, проста з-за таго, што падказка на дошцы незразумелая і можа быць трактавана розным чынам. Канцоўка гульні залежыць ад двух выбараў. Першы — забіць аднаго з босаў ці не, другі — даверыць зброю доктару ці заставіць сабе. І пакуль другі будзе даволі відавочны ў выглядзе акна з выбарам, пра першы я нават не ведаў да таго моманту, як пачаў гуліць канцоўкі. Усяго фінала можа быць 4. Ну ці 5, калі лічыць дадатковы, які з'яўляецца як адсылка да першага моду ад аўтара, з якіх усе нельга назваць хэпі-эндам. Аднак адзін з іх усё ж такі лічыцца найлепшым. Я раю не гуліць, як атрымаць кожны з іх да першага праходжання, а выбіраць, што рабіць самастойна. Так будзе цікавей. Дык да чаго ж тут дэпрэсія? Ну, з маёй кропкі позірку, усё праходжанне гульні можна пісаць як алегору да дэпрэсіі, да таго, што адчувае чалавек з гэтай хваробай. Уся гульня — гэта гісторыя эмацыйнай арэлі з некалькімі кульмінацыямі. Але варта падмеціць, што гэта пэўна не мінус, а хутчэй плюс. Cryofear не дае табе поўнасцю расслабіцца, а наадварот, прымушае знаходзіцца ў трывозе на працягу ўсяго праходжання. Аднак відавочная гульня не толькі пра гэта, а таксама пра добрую гісторыю і пра тое, як маленькая студыя можа зрабіць адзін з найлепшых псіхалагічных хорараў, які рэальна пужае. Хацелася б сказаць больш дакладней, аднак без спойлераў гэта будзе зрабіць цяжка, таму моя парада — пагуляць самастойна, каб поўнасцю зразумець, што ўвогуле адбываецца ў свеце гульні. У заключэнне хочацца сказаць, што Cryofear хоць і не з'яўляецца даволі папулярным і мае пэўныя мінусы, усё ж такі варта ўвагі ўсіх аматараў псіхалагічных хорараў. Гульня нядоўгая, можна прайсці за вечар ці 2. І самае галоўнае, яна бясплатная ў стыме. Таксама, акрамя галоўнай гісторыі, ёсць і бонусныя кампаніі, у якіх можна паспрабаваць сабе ў ролі іншых персанажаў гісторыі. Таму, калі захочацца, можна затрымацца і на больш доўгі час. У відэа не закрану розныя цікавыя дэталі, як, напрыклад, працэс стварання асетаў, цікавосткі зброі, сюжэт і гэтак далей. Бо я лічу, што доўгіх відэа з разборам усяго гэтага хапае. Мне хацелася больш зацікавіць вас паспрабаваць пагуляць у гульню, падзяліцца сваімі пачуццямі і думкамі, якія Cryofear выклікае ў працэсе праходжання. Ды проста параіць добрую гісторыю, якая варта ўвагі. І памятайце, глядзіце і кахайце ўсё беларускае. Дзякую за прагляд і да сустрэчы.